Гордон, тихие гутарки об молитве. Дьявол нічого так не боится, як молитвы. Церква, что позбавилася Христа, была полная добрых справ. Дзейнасць павялічваецца, каб выцеснить сузірання. Организации помножаются, каб выдалить молитву. Души могут загинуть и при добрых справах, гэтак же, як и при нядобрых. Галоўная задача д'ябла – аддаліць хрысціяніна ад сумов'я з Богом. Яму не страшныя праца, рэлігія і вывучэнне Бібліі, якія адбываюцца без малітвы. Ён рагоча над нашай мітуслівай дзейнасцю, высмейвае нашу мудрасць, але баіцца малітвы. Стэфан Чатвік. Раздел 1. Значение и задачи молитвы. 5 прояваў силы. Вялікі смутак авалодаў сэрцам Божым. Гэта здарылася таму, што мы адважваемся гэта сказаць толькі ціхім паўшэптам. Адзін са створаных Богам светаў стаўся блудным сынам свайго нябеснага бацькі. Яшчэ болей сцішаем мы свой голас шэпчучы. Гэтым блудным сынам стаўся менавіта наш свет. І мы дзейнічалі ў згодзе, са зняважыўшым бацьку сынам, ледзь ужо чутна шэпчам мы. Але пяшчотнай, глыбокай любоўю сваёю Бог вярнуў да сябе некаторых з нас. І зараз гучным і радасным голасам абвяшчаем мы гэта. Мы, хто вярнуўся да Бога, можам вяртаць да Яго і іншых. Гэтага Ён горача жадае. Гэта павінна быць палкім імкненнем і нашага сэрца. З гэтаю мэтай Бог надзяліў нас асабліваю сілаю. Існуе толькі адна ў жыцці крыніца сілы, якая даступная для кожнага чалавека, і толькі адна, што яе даруе – Дух Святы. Ён ёсць сіла. Ён бывае ў кожнага, хто адчыняе дзверы свайго сэрца Богу. Ён прагне пранікнуць у адчыненыя дзверы. Ён уваходзіць у сэрца па нашай просьбе і з нашай згоды. Яго прысутнасцю душы уносіць у яе жыццё. Але ў сэрцах шмат каго з нас ён не займае месца кіраўніка. Ён не гаспадар, а толькі госць. Кажучы іншымі словамі, ён не мае свабоды дзеянняў, звязаны і не можа накіроўваць чалавека па свойму меркаванню. У выніку гэтага мы не ўсведамляем, ці толькі часткова ўсведамляем яго прысутнасць у нашым сэрцы. Шмат жа хто ўсведамляць гэта яшчэ ў меншай ступені. Дапусціць яго зрабіцца поўным гаспадаром нашага жыцця, ахвяраваць усім для набыцця яго сяброўства, даць яму поўную прастору ў нашай душы, вось што значыць напоўніцца сілаю. Сіла ідзе ад аднаго толькі поўнасцю кіруючага намі Духа Святога. Праяўляецца гэтая сіла Духу Божага, што дзеяць у нашым сэрцы, 5 рознымі шляхамі. Па-першае, у жыцці, у тым, што мы самі сабою уяўляем. Менавіта ў тым, якія мы самі. Калі мы дзеем па праўдзе, сіла Божая заўсёды струменіць з нашай душы, хоць мы гэтага і не ўсведамляем. Яна накладвае асаблівы адбітак на жыццё чалавека, які жыве па праўдзе. Часта сэрца нашае і рвецца служыць Богу, але шмат у якіх выпадках жыцця мы можам прынесці болей плёну не справамі, а ладам жыцця нашага. Мы можам часта служыць болей прыкладам нашага жыцця, чым лепшай сваёй працай. Па-другое,
праз вусны нашыя, у тым, што мы кажам. Мова нашая можа быць не бліскучая, словы не красамоўныя, простыя. Але калі яны прамоўленыя вамі з гарачым жаданнем паслужыць Господу, Бог дабраславіць сказанае вамі. Памятаю, як аднойчы прамаўляў адзін чалавек. Ён заікаўся, саромеўся, рабіў граматычныя памылкі, але сэрца маё палымнела, калі я яго слухаў. Іншы ж чалавек казаў гладка і прыгожа, але словы яго гэтак жа лёгка знікалі з маёй памяці, як і прыходзілі. Кажы, як умееш, пакінь астатняе Богу. Калі мы знаходзімся ў сумоўі з Богам, полымя яго запальваецца, гладка мы прамаўляем, ці не надта. Трэцяе. Праз нашае служэнне у тым, што мы робім. У дзеяннях нашых можа прысутнічаць нягегласць, няўмеласць. Магчыма, што робячы ўсё, што можаш, ты робіш вельмі мала. Але калі ты зрабіў усё, што ад цябе залежыць, багатае жніво чакае цябе наперадзе. Чацвёртае. З дапамогаю нашых грошай. Калі мы іх не зберагаем, але выкарыстоўваем дзеля славы нашага Бога. Пятае. Пры дапамозе малітвы. Сіла Духу Божага праяўляецца ў тым, што мы просім у Бога у імя Господа Ісуса. І з усіх гэтых шляхоў вышэй за ўсё малітва. Сіла жыцця праяўляецца толькі в адным месцы, але праява яе характэрная. Гэтая праява падобна чыстаму, пазбаўленаму сябелюбства, ціхмянаму, але магутнаму жыццю, з якога яна выцякае. Сіла, што выходзіць з вуснаў, знаходзіцца ў поўнай залежнасці ад жыцця, якое імі кіруе. Незвязаныя гладка, адрывістыя словы набываюць часам сілу і прыгажосць, дзякуючы жыццю, што за імі стаіць. Словы ж, сказаныя гладка, могуць часта страчваць сваё значэнне і быць бяссільнымі з-за неадпаведнага ім жыцця. Служэнне можа быць карысным і ўплываць на людзей вакол нас, але не так моцна, як усё жыццё. Грашовыя ахвяраванні ёсць каштоўнымі ў духоўных адносінах настолькі, наколькі ёсць каштоўнымі для Господа ўнутраныя памкненні, што іх выклікаюць. Магутнасць і бяссілле, слабасць, блізкія суседзі. Але сіла, якая ідзе з малітвы, настолькі ж вялікая, як і сіла праўдзівага жыцця ў Богу, і яна скіраваная да задавальнення не адной якой-небудзь патрэбы, а ахоплівае шмат якія патрэбы, пра якія існуе клопат у тваім сэрцы. Велізарнейшая справа, дзея, якую мы можам здзяйсняць для Бога і чалавека, гэта малітва. Малітва, канешне, яшчэ не ўсё, але яна галоўная ў нашым жыцці. Яна ёсць меркаю духоўнай сілы, якую мае чалавек. Таму што, каб маліцца па-сапраўднаму, шчырай, праўдзівай малітваю, чалавек мусіць быць шчырым і праўдзівым найперш у сваіх унутраных памкненнях і ў сваім жыцці. Калі ж чалавек мае шчырасць у сэрцы і аддае малітве належнае, тады і служэнне яго, і ахвяраванні, і словы яго будуць вышэйшым, найвялікшым сведчаннем аб знаходжанні Бога ў яго душы. Вялікімі ёсць людзі ў наш час, якія моляцца. Я не маю на ўвазе не людзей, што гутараць пра малітву, не людзей, якія цвердзяць, што ў малітву вераць, ці ўмеюць пра малітву меркаваць ды разважаць. Я кажу пра тых, якія знаходзяць для малітвы час і моляцца. У іх час заняты. Яны вымушаныя забіраць гэты час ад чаго-небудзь іншага. Гэта іншае мае важнае значэнне для іх. Гэта іншае складае вялікую неадкладную справу ў іх жыцці. Але яно есть меней важным, меней неабходным, чым малітва.
Ёсць людзі, якія ставяць малітву вышэй за ўсе іншыя справы. І яны гуртуюць вакол яе, на другім ужо плане, усе астатнія задачы жыцця. Мы ведаем, што ёсць на свеце людзі, якія аддаюць на служэнне Богу ўсе свае сілы, знаходзяць для яго душы, садзейнічаюць абуджэнню цэркваў, знаходзячы людзей і адшукваючы сродкі для місіянерскай справы, падтрымліваючы служыцеляў Божых у іх святым служэнні сярод язычнікаў, якія жорстка іх пераследуюць. Гэтыя людзі ўсімі сваімі сіламі рупяцца ўсталяваць спакой на зямлі. Уся гэтая дзейнасць ажыццяўляецца імі таямніча. Мы не ведаем, хто ёсць гэтыя людзі, хоць здараецца, мы даведваемся пра іхнія імёны часцяком пры выглядзе проста апранутай жанчыны, што сцішана выходзіць з дома малітвы, мне прыходзіць у галаву такая думка. Нешыкоўнае яе адзенне, рукі яе, мабыць, не ведалі мяккіх пальчатак, не прыцягвае яна да сябе нічыіх позіркаў. Мы не здагадваемся і не ведаем, што менавіта гэтая жанчына робіць для сваёй царквы, для свету і для Бога непараўнальна болей цэлых сотняў людзей, якія нас болей цікавяць і прыцягваюць да сябе болей увагі. Таму, што яна моліцца. Моліцца шчырай малітваю, якая дадзена ёй кіруючым ёю Духам Божым. Дазволю сабе сцвердзіць наступнае. Бог створыць у адказ на малітву малых зямлі тое, чаго б ён без гэтай малітвы не зрабіў бы. І гэта так. Я іду ў гэтых адносінах і далей. Гэта абавязак мой, таму што Біблія сведчыць аб гэтым. Слухайце. Бог у адказ на малітву слабейшага з слабых зямлі гэтае створыць тое, чаго інакш без малітвы ён не мог бы зрабіць. Ну, пачакайце, скажаце мне вы, гэта вы ўжо перабольшваеце. Услухайцеся, аднак, у слова самога Господа Ісуса, які гутарыць з 11 вучнямі сваімі ў пакоі, дзе яны здзяйснялі Пасху, і ў садзе Гефсіманскім. Слухайце. Не вы мяне абралі, а я вас абраў і паставіў вас, каб вы ішлі і прыносілі плод, і каб плод ваш быў ідзею, каб, слухайце, з якой частковай мэтаю мы былі абраныя. Чаго не папросіце ад бацькі в імя маё, ён даў вам. Евангелие паводле Яна 15:16. У першай крыніцы апошнія словы сказаны так. Ён мог даць вам. Каб ён даў вам, тут гаворка ішла б аб выкананні Богам задум яго. Каб ён мог даць вам, слова мог сведчыць аб нашым садзейнічанні дзеля атрымання ад Бога адказу. Іншымі словамі, малітва нашая дае Богу магчымасць здзейсніць тое, чаго б інакш ён зрабіць бы не мог, не палічыў бы патрэбным. І калі вы глыбей удумаецеся ў гэта, вы пераканаецеся, што гэта спалучаецца, стасуецца з праўдзівым уяўленнем аб малітве. Па сваёй сутнасці малітва, усякая малітва, складаецца, мусіць складацца з двух частак. Найперш, мы маем Бога, які адорвае. Так, згаджаецеся вы са мною. Канешне, існуе Бог, які валодае ўсімі багаццямі і адорвае імі людзей. Натуральна, таксама, аднак, мусіць існаваць і другая дзеючая асоба. Чалавек, які атрымлівае. Падрыхтаванасць чалавека атрымліваць дары Божыя ёсць шляхам, каналам паміж небам і зямлёю. Бог ніколі не прымушае сілаю, ніколі не гвалтуе волю чалавека. Усё, што Бог чалавеку і праз чалавека дае, ён заўсёды робіць з ягонай згоды. З любасцю да Господа шчыра прызнаемся, што Бог нічога не можа зрабіць чалавеку, які не дае яму месца ў сваім жыцці і не працягвае рукі для прыняцця дароў Божых. Рука, сэрца, жыццё
мусяць быць адчынены перад Господам, каб праз іх ён мог даць чалавеку тое, што ён прагне яму дараваць. Адкрытае, праўдзівае жыццё, узнятае да нябёсаў рука даюць Богу магчымасць мець стасункі, лучнасць з гэтым адышоўшым ад яго састарэлым светам. Нашая малітва дае Богу спрыяльны выпадак пранікнуць у свет, які яго ад сябе адштурхоўвае.